Гей, усім прывітанне! Сёння гутарым, як лепей за ўсё мелкія нейкія штучкі арганізаваць. Итак, нам патрэбны вось такія пакетики zip з зиплоком, то есть якія можна зачыніць. У мяне шмат разных памераў, то есть вот у сантиметрах 4 на 6, 5 на 7, 6 на 8, 10 на 7. 9 на 13, крыху болей, 14 на 20. І гэты распранаюцца самыя вялікія 10-20 на 30, як А4. Вось. Итак, гэта у нас рознага памера. Далей, нам патрэбен принтер. Это у мяне Epson LB400. Вось, на русской и на ангельской мове можна нешта делать. Нешта рабіць. Так, далей. Як усё арганізуецца? Бяруцца нейкія маленькія штучкі. І яны падпісваюцца. Падбіраецца пакетик максімальна маленькі, каб туды ўсё улазіла. Далей, гэтыя пакетики неяк... Так, дзе там тут падпісана? А ось, наприклад, винтики М2. То есть ось тут все связанное з М2. И кожный пакетик, ён адлюстроўвае памеры нейкіх винтиков. Чаму я лічу, што гэта найлепшае рашэнне для хранення? Таму што пакетик, ён можа сжимацца. То есть мы яго наполнили, ён сжаўся, і мы шмат пакетикаў вот так накидали, і яны занимаюць вельмі нешмат места. Калі мы бярэм нешта цвёрда, нейкую баначку і яшчэ нешта, то трэба вельмі шмат памераў гэтых баначак, таму што заўсёды будзе шмат пустога места. Мы не зможам знайсці столькі баначак, якія будуць памера якога нам трэба. Вось таму пакетики яны намного лепей для свабоднага месца. І са свабодным месцам яшчэ яны вельмі танныя. То есть вось гэтыя пакетики, яны з даволі тоўстага, як это, поліэтилена. Вось яны могуць быць вельмі тонкія. І там, напэўна, у Китаі ёсць 6 і 8 разлічных, у мікраметрах вымяраецца вось гэта таўшчыня. Вось гэты даволі тоўстыя і недарагія. Усе гэтыя пакетики, то есть усе гэтыя памеры пакетикаў, яны мне абайшліся, дастаўка трохі каштавала. Таму што, напрыклад, вялікія пакетики, яны ўжо тут трохи грам, ці даже нават кілаграм могуць весіць. Ой, ну можа даляраў 10-20. То есть вось усе гэтыя пакетики, і сюды памесціцца вельмі шмат усяго. А калі браць, заканчваюцца маленькія пакетики часцей, то маленькія наогул. Вось гэта, напрыклад, 200 штук таких, можа даляра 2. Вось, таму танна. І пакетики трэба падпісваць. Конечно, можна рабіць гэта просто нейкім маркерам, і гэта будзе мець сэнс. Вось, але, конечно, вось такі принтер. Гэта моя любоў, маё каханне. Напісаў, всё, чук-чук-чук. Всё. И так я организую все. Калі у вас есть идеи лепей, секундочку. Спрачацца с пакетиками могут штуки, якія достаются вот так. То есть так, и тут есть перегородочки, и нечто тут можно класти. Але тут не вельмі удобно вынимать, калі нешта вось вельмі такое будзе тоненькое. І ўсё роўна тут
месца много. То есть тут винтикаў маленькіх М2 памесціцца вельмі шмат. Таму вось гэта шмат. І са дна неудобна нешта даставаць. Але гэта крыху хутчэй. То есть калі часта нешта робіш, дастаў, узяў і назад. Ось. Таму калі кожны дзень нешта, то напэўна вось такі лепей. А калі нешта храніць і раз у месяц даставаць, то вось пакетыкі яны, я лічу, лепей. А як вы лічыце? Пішыце ў каментарах. Пока!